Чаму не варта давяраць беларускім музыкам, а тым больш блогерам? Менш за год таму удзельнікі рок-гуртоў Рэлікт і Сіндром самазванца выдалі жывы кліп. Іх новы супольны праект называецца «Філаматы». Я зацікавіўся і летам сустрэў Владзіміра Лінкевіча з Сіндрома самазванца і ўсё запытаў, што там да як. Ён распавёў, што работа ідзе і хутка будзе рэліз. І вось я сустракаюся з хлопцамі з Рэлікта і пытаю: ну што там з філаматамі? Мы ж чакаем. Філаматы? Па-першае, гэта такі гурт вельмі цікавы, у яго няма ні аднаго запісу. В сэнсе не ёсць, але іх ніхто не ведае. А што філаматы? Закрыты клуб, правильно, таемны клуб. То бок трапіць у яго нельга просто там праз аднакласнікі ці там Вайбер ці ВКонтакце. Трэба, ведаць, скажем так, лазейкі. Я падмантую тое, што мне распавёў чувак, гэта Сіндром самазванца. Гурт «Філаматы» зрабіў праграму, і гурт «Філаматы» піша альбом. Мы верым, спадзяемся, што ўвосень ён як бы будзе. Табе хто сказаў Сіндром самазванца? Владзімір Ленкевіч, Улад Лянкевіч ці Влад Лінкевіч, там іх 3. То бок мне і далей чакаць гэтых філаматаў, ці ўжо не? Вось так і з канцэртам, які 5 красавіка Рэлікт грае ў Вільні, а можа на самай справе гэта будзе Вільна, а можа ў Вільнюсе, і як будзе выглядаць гэты канцэрт. Вось так? Вось так? Или вось так? Карацей, я заблытаўся. А цяпер адказ.